ранку усім глядачам, добре ранка. Тюлас інчин. Кася, а чим ти таким зайнята, що навіть не вітаєшся? О, привітання, Марго! Салют, дівчинки і хлопчики! Я тут абракадабру спробую прочитати, якою наш лісик покинув. А до речі, де він сам? Не ведаю. Раніцей потелефонував і сказав, каб шифрограму читали. Ось я головою ламаю. Може, ти розберися, Маргуша? Почитаєм. Так. Вой, а на якій гэта мове? Каб хто ведаў. Дакладна не англійская, не французская. Можа арабская якая? Там такія загагуліны сустракаюцца, я аднойчы бачыла. Не падобна. Успомні, што табе Лесік казаў, калі тэлефанаваў? Казаў, я пакінуў вам шыфраграму. Чытайце. Шыфраграму. А гэта значыць, што трэба шукаць сакрэт, з дапамогай якога можна гэтую шыфраграму прачытаць. І дзе гэты сакрэт шукаць? Хто б ведаў? Кася, успомні, можа ён яшчэ што-небудзь табе сказаў? Ну так, сказаў, але гэта да запіскі ніякага дачынення не мае. Ён мне чамусьці таямніча сказаў: «Паглядзі ў люстэрка». І ты? Ну, я, вядома, адразу з ложка ўскочыла і да люстэрка пабегла на сваё адлюстраванне глядзець, але нічога незвычайнага не заўважыла, і носік, і вушкі мае прыгожыя на месцы, і звычайнымі былі. А я, здаецца, здагадалася, што Лесік меў на ўвазе, калі табе пра люстэрка казаў. І што? Так, дзе там наша люстэрка? Ну і што? Дзівосы, ды толькі! У люстэрцы ўсё па-нашаму прачытаць можна. А чаму такое адбываецца? Таму што Лесік нам з табой, Кася, люстэркавае пасланне пакінуў. А як яго пішуць гэтае пасланне? Не так, як мы прызвычаіліся, злева направа, а наадварот. Справа налева? Так, і пажадана левай рукой. А калі ты не ведаеш гэтага сакрэту, запіску ніяк прачытаць не можаш? Ніяк. О, ну, Лесічак, ну, хітрун, як заўсёды вырашыў арыгінальным быць. І што ён там піша, Марго? Пачытаем. Угу. Так. Ну? Салют, дзяўчынкі. І табе салют. Прабачце, прыйшлося неадкладна адправіцца на адказнае заданне. Угу. І каб не было вам сумна без мяне... Ось яшчэ! Мы не думалі без цябе сумаваць, бе-бе-бе! Кася, не перабівай! І каб не было вам сумна без мяне, прапаную ўсё рабіць па маіх падказках. Тады атрымаецца, што я нібы з вамі. Ваш Лесік. Ну, прыдумаў, а? А мне падабаецца такая ідэя. Давай паспрабуем, Кася, калі ласка. Ну, добра, давай. Толькі дзе нам гэтыя падказкі шукаць? О, глядзі, стрэлка з нумарам 1. Значыць, гэта першая падказка Лесіка. А паказвае стрэлка на маленькіх квакушак. Але што гэта значыць? У нас зараз час мультфільма, так? Так, і што? А ў якій мультіку ёсць жабянятки? Дзюймовачка. Так. Царэўна жабка. Яшчэ церамок. Што вы кажаце, сябры? Мы не звярнулі ўвагі на бабулю Ягулю, якая сядзіць побач з жабянятамі. Дзякуй. А я ведаю, які мультфільм прапануе паглядзець нам Лесік. Піліпка. Ён такі добры, гэты хлопчык, што, напэўна, зусім нясмачны. Цудоўны мультик, давайте глядзець. Добрыня – вялікая сіла. Нават баба-яга не змагла на дабро адказаць злом. Гэта так. Ну, а мы зараз што рабіць будзем? Як што? Шукаць другую падказку Лесіка. Так, зараз так. Я знайду. Глядзі, на заплечніку Лесіка лічба 2. Я здагадалася. Наш разумнік прапануе назваць імёны тых дзетак, якія адгадалі загадку, якую даслала нам Ксенія Лабецкая з Маладзечна. А як гучала гэтая загадка? Нагадай. Слухайце, зімою ў школу ён бяжыць, а летам у пакоі ляжыць. Як толькі восень настае,
Мяне ён за руку бярэ. І гэта вядома партфель ці заплечнік, якія зараз ужо адпачываць рыхтуюцца. А мы рыхтуемся назваць імёны тых дзяўчынак і хлопчыкаў, якія першымі даслалі нам правільныя адказы з малюнкамі. Пэўна, лісты пераможцаў Лесік у заплечнік паклаў. Так. Паглядзім. Угу. Ну што? О, так і ёсць. Ой! Марго, а давай я пераможцаў абвяшчу. У мяне для гэтага голас больш падыходзячы. Ну, калі хочаш, давай. Значыць так. Глядзіце. Цудоўны ранец намалявала нам Маша Шарэшык з Мінска. Такі яркі, з кветачкамі і конікамі. А у Нікі Рэўцкай з аграгарадка Дружылавічы Івановскага району цэлая карціна атрымалася. Дзеці весела крочаць у школу з заплечнікамі і партфелямі. Малайчынка Ніка. А вось Віка Корзун з вёскі Нёман Гродзенскай вобласці намалявала блакітны партфель побач з партай, на якой ляжаць школьныя прыстасаванні, а яшчэ цыдулка з прывітаннем мне і Лесіку. Дзякуй, Віка. А мне яшчэ вось гэты трохкаляровы партфель спадабаўся. Пакажы. Зялёна-сіне-фіялетавы. Такі ён у Константіна Мірановіча з вёскі Лісічына Крупскага району. У сваім лісце Костя піша, што яму падабаюцца ўсе вядучыя дабраранка, але асабліва Лесік. А я? І ты падабаешся, не сумнявайся. Ну тады добра. Сябры, чакайце ад нас і часопіса «Рукзачок» невялікія падаруначкі. А мы будзем чакаць ад вас новых пісьмаў. І новых перамог у нашых конкурсах і віктарынах. А зараз глядзім мультфільм. Які, дарэчы, не Лесік, а я для вас падрыхтавала. Які цудоўны мультик? Адзін з маіх самых любімых. О, нехто з намі на совесть выйсці хоча. Так. Привітанне! Приветики, ребят, меня зовут Любовь Никитич. Я вам про кое-что расскажу, а вы догадайтесь, про что я расскажу. Он бывает разной формы, он очень сладкий, его любят есть дети, но если много есть, то почернеют зубки. Но на праздники родители его разрешают очень много, ну, средне. И он продается на витринах магазина. Ты ведаешь, про что рассказывала девчинка? Ведаю, а ты? И у меня есть два варианта отказа. Это махчима тортик, это пирожное. Правильно я кажу? Правильно, это пирожное. Ну, какая я малайчына, а? Только малайчына. Я думала, мы глядачам пропануем загадку намалявать. А ты? А я, як заўсёды, поспешалася, так? Так, як заўсёды. Без паники. Я придумала для глядачоў задание цікавейшее. И якое? Сябры. Намалюйте нам того казачного персонажа, який более за всех на свете любил ласоваться пирожными и тортиками. А, он лепший поедальник солодкого? Марго, тишей! Зараз уже ты молчи, не подказывай. Ну, добра, поважанные глядачи, коли вы ведаете этого казачного героя, так намалюйте его нам. Адресы памятаете? Поштовы 220 14, город Минск, улица Макаёнка, 9. Те электронны, добраранак ТВ, slimakgmail.com. Пераможцы, як заўсёды, атрымаюць прызы ад нас у часопісы «Рукзачок». Ну, а зараз час развітвацца. Цікавага вам і вясёлага дня! Як кажа наш Лесік, новых ведаў і новых сябраў. А мы сустрэнемся, як заўсёды, зранку. У нашым добраранку! О, тебе телефонує ніхто. Так. Алло, Лесічек, привітання. Салют, страта. Да не хвалюйся ти. У нас усе добре пройшло без тебе. А тобі дякую за допомогу. Вертайся, чекаємо. Вельми чекаємо.